Прывітанне, сябры, гэта падкаст «Сеткі левай рукі Гіцеля». Тут мы распавядаем вам пра навіны гандболу. Шмат цікавага было за апошнія 2 тыдні. І мы пачынаем. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Ірына. Сёння мы пачнем з Лігі чэмпіёнаў. Мы ведаем, што застаўся адзін тур і было б лагічней гэта ўсё абмеркаваць пасля заканчэння восеньскай стадыі, але навінаў так шмат, што трэба абмяркоўваць наўпрост зараз. Пачынаем мы з распранальні заграба, нават не з самога заграба, а з распранальні заграба. І адбыўся інцыдэнт, роўных якому мы не памятаем насамрэч. Там адбылася бойка паміж удзельнікамі адной і той жа каманды, і сімвалічна, што гэтая бойка адбылася акурат у першым тыдні пасля прыходу новага галоўнага трэнера. Усё пачалося з таго, што Мілаш Кос пачаў штосьці піхаць кіперу Матыю Мандзічу. Матыю Мандзічу дасталося. Потым Званімір Срна вырашыў, што трэба бараніць свайго кіпера і напіхаў Мілашу Косу. Дарэчы, бойка паміж сербам і харватам гэта нармалёва цалкам, бо там ужо прыдумляецца. Але па выніку Мілаш Кос і Званімір Срна у бліжэйшых матчах Заграба гуляць не будуць, і распачата справа унутраная пакуль што, і яны будуць вырашаць, што рабіць далей. Цікава, што гэты канфлікт быў настолькі гучным, што ён выйшаў за межы распранальні Заграба. Што ў любым выпадку можна было неяк так зрабіць, каб гэта не было публічна. Там ёсць адзін чыннік, які робіць гэта ўсё больш публічным, а менавіта гэта тое, што Матый Мандзіч – гэта надзея зборнай Харватыі. І калі мы уважліва чытаем прэс-рэліз, там і кажацца пра тое, што мы павінны бараніць зборную, мы павінны рабіць усё, каб усе гульцы на топ-турнірах былі ў найлепшым стане. Тут ёсць верагоднасць таго, што наш кіпер атрымае траўму, і мы зробім дрэнна для зборнай. Гэта той чыннік, з-за якога гэта ўсё пайшло ў разгалос. У любым выпадку галоўная ахвяра гэтай сітуацыі гэта Заграб уласна, якому прыйдзецца ў бліжэйшых матчах чэмпіянату гуляць без некалькі гульцоў. І ў Лізе чэмпіёнаў таксама. Ёсць яшчэ адзін матч Лігі чэмпіёнаў. І тут мы павінны сказаць, што пасля прыходу Веліміра Петкавіча у гульні нічога не змянілася. Зноў ж, я гэта казаў не адзін раз. Заграб – гэта каманда, якая гуляе тады, калі гуляе Матый Мандзіч. Матый Мандзіч выдаў бенефіс супраць Магдебурга. Магдебург быў на 2 галавы горш за той Заграб. Прытым, што ў Заграба не атрымлівалася нічога ў атацы, але ў Магдебурга атрымлівалася яшчэ менш. І гэта важныя 2 пункты. Потым была параза ад Нанта, і вось гэта ўжо тады, калі Мандзіч не гуляе. Пасля паразы ад Нанта, дарэчы, Велімір Петкавіч сказаў, цяжка каментаваць такую гульню. І я думаю, што на гэта можна было проста згортваць усю прэс-канферэнцыю. Напэўна, так. Паглядзім, што будзе далей. Таму што для мяне гэта выглядае так, што нічога не змянілася. Роля трэнера, яна незразумелая пакуль што. Заграб не губляе шансаў на выхад, і мы бачым, што група раўнейшая, чым мы маглі чакаць. Таму што той Магдебург, які прайграе Заграбу без ніякіх шансаў, праз тыдзень ніякіх шансаў не пакідае Барселоне. Але мы застаемся на дне турнірнай табліцы зараз і рухаемся ў Кольстад, каб паглядзець, як апошнія некалькі тураў уласна Кольстад і правёў. Ён згуляў 2 паядынкі. Атрымалася, што вакол паўзы было 2 сустрэчы з Ольбергам і апошні тур, апошняя параза ад Піка. Што ты думаеш наконт Кольстада? Глядзі, я не бачу таго, каб каманда сыпалася. То бок, гэта паразы, гэта непрыемна, але гэта тыя паразы, якія мы чакалі.
з Ольбаргам нават яны даволі няблага біліся якісьці час. Тут ужо, напэўна, наступіў той час, калі кожныя пункты будуць вельмі важныя. І вось тут, напэўна, у матчах з больш роўнымі камандамі яны будуць вырашаць лёс тых двух клубаў, якія пайдуць далей. Тут важна глядзець на карціну шырэй, таму што Кольстад ён існуе не сам, ён існуе супраць клубаў. Я б паглядзеў на Кельца. І Кельца гэта жах. Гэта Так. дзве паразы ў лізе чэмпіёнаў і матч польскай лігі з Выбжэжа, дзе Выбжэжа на 40-й хвіліне вядзе +5. І толькі цуд ратуе Кельца ад паразы. Але з Кельца ёсць і прыемныя навіны. Ну, мы не ведаем, наколькі прыемныя, але гэта пакуль што дае падставу спадзявацца на прыемныя навіны. Я зараз менавіта пра трансфер кажу, галоўны. Але тут перад гэтым важна адзначыць вот што. У іх пасля апошняй гульні ліга чэмпіёнскай на сайце быў выкладзены нейкая справаздача наконт гэтай гульні з каментарамі. І заўзятары, якія ў Кельцы вельмі такія эмацыйныя і гарачыя, яны пакінулі толькі адзін каментар. Я ўжо не памятаю там даслоўна, але сэнс перадам. Там было нешта, што тыпу і нічога не будзе лепей, пакуль у нас няма брамніка. І такое шматкроп'е драматычнае. Ну і што тут дадаш? У Кельцы прыйшоў новы брамнік, нарэшце. Я думаю, што гэта звязана з тым, што клубныя босы зразумелі, што можна проста хаваць зараз сезон і прысыпаць зямелькай, калі нічога не выправіць на гэтай пазіцыі. Чым чуткі пра новага брамніка яны ўжо цыркулююць месяца 2. І у чутках было, што гэта будзе брамнік з досведам гульні ў лізе чэмпіёнаў. І ўсе такія: Мараўскі. Але Мараўскі не можа пайсці ў Кельцы, ён жа з Плоцку. І ўсе такія: ну, ці гэта мажліва, ці гэта нармалёва. Ну, такія трансферы ўжо былі, але гульцоў асвістваюць. Ну, гэта рэдка, насамрэч. І ўсё сканчваецца падпісаннем Клемена Фергана. 35-гадовага славенскага голкіпера. Але мы яго бачылі на алімпійскіх гульнях, ён быў у вельмі добрай добрай форме. Абсалютна, абсалютна. І ён зараз для яго гэта таксама можна сказаць, што ў пэўным сэнсе на павышэнне, таму што ён пераходзіць з дна турнірнай табліцы Бундеслігі. Ён пераходзіць з Ірландгена, а я бачу жарт, што Кельца гэта вельмі багаты клуб, які можа дазволіць сабе 4 кіпераў. Жарт жартам. Мы бачым першага кіпера. І вось мне цікава, каго будуць ставіць другім. На маю думку, гэта Мілаш Валах. Папярэдне пагаджуся з табой, але я думаю, што мы ўжо пабачым гэта ў бліжэйшым паядынку з Кольстадам, уласна, таму што я не думаю, што зараз вось ён пераехаў і першы же паядынак Лігі чэмпіёнаў правядзе цалкам на пляцоўцы. Я думаю, што тут мы пабачым ужо нейкую ратацыю па галкіперах, таксама пабачым, у якой ён форме і як ён сябе адчувае зараз. Ну так, тут згодныя і абяцалі, што ён ужо на наступным тыдні выйдзе гуляць. Наперадзе ў Кельцы ж яшчэ вельмі напружаны каляндар. І вось гэта важна адзначыць. Я думаю, што і гэта таксама было адным з каталізатараў паскарэння гэтага падпісання, таму што наперадзе Магдебург, Барселона і так далей, супраць якіх няма шансу, калі ў цябе няма брамніка. Ну, давай так, Магдебург у дадзены момант гэта канкурэнт за выхад. Гэта прамы канкурэнт. Мы забываемся, але гэта сапраўды так. І я нават не вельмі здзіўлюся, калі Загреб і Кольстад выйдуць з групы, а Кельцы і Магдебург не. Ну і коль мы ўжо ідзем знізу наверх гэтай табліцы, вось пра Магдебург варта і сказаць, што гэта сенсейшн-мейкеры апошняга тура. Адзіная каманда, якая змагла перайграць Барселону ў гэтым сезоне. Дарэчы, апошняя параза Барселоны выязная ў лізе чэмпіёнаў таксама была ад Магдебурга ў лютым мінулага года.
Вось і зараз яны паўтарылі поспех, замацавалі. І цікава, як Барселона на гэта рэагуе, таму што калі ты паглядзіш так проста перад паядынкам, там, напрыклад, на ростэр няма ніякага адчування, што вось зараз мы раскатаем Барселону. Але штосьці адбываецца ў Магдебургу такое магічнае, лялечкі будуць і яшчэ што-небудзь, што Барселону выкашвае. Ну, тут для Барсы даволі дрэнныя навіны, таму што спачатку яны згубілі Дзіку Мэма, цяпер яны згубілі яшчэ і Аліша Гомеша. Але я б не казаў, што ў Барсы ёсць нейкія праблемы, хутчэй за ўсё праблемы з матывацыяй. Яны паглядзелі, што гэты Магдебург нічога не варты, выйшлі гуляць у паўнагі, а потым здарылася тое, што здарылася, і ў якісьці момант яны проста не прыйшлі у форму. Яны не прачнуліся. А пасля здарыўся Амар Інгі Магнусон, чалавек, які ў кашмарных снах будзе сніцца ў Барселоне нейкі час. Але гэта цікава насамрэч. Нарэшце ў нас няма каманды, якая ідзе без параз у лізе чэмпіёнаў. Я заўсёды вось за гэта. Не трэба нам тут адзіных такіх лідараў бескампрамісных. Так цікавей значна. Але ёсць у нас трэнер, які з Барсай выйграваў усе матчы ў сезоне, і цяпер ён у іншай групе. Ён трэніруе Веспрэм. І Веспрэм стаў першай камандай, якая забяспечыла сабе месца ў плэй-оф. Цалкам Веспрэм ідзе такім цягніком, проста праходзіць без ніякіх праблем. Ну, то бок яны стыкнуліся з Спортингам у гасцях, але са Спортингам у гасцях ва ўсіх былі праблемы. І, напэўна, тут варта перайсці да Спортинга, які зноўку на кані. Яны пабілі Дынама, прычым так значна, і яны дома разбілі ПСЖ. Так сімвалічна, што ў братоў Кошта па 8 галоў на кожнага. Але, ведаеш, усё тое, што я бачу у медыа, я маю на ўвазе сацыяльныя медыа. Гэта паглядзіце, як Сальвадор зліваецца з натоўпам, які ён свой тут. Так. Я не веру, што гэта будзе больш за год. Для мяне гэта каманда, якую раскупаюць гэтым летам. Нават калі браты Кошта застануцца, усіх астатніх разбяруць. Ну, тым не менш, мы з табой казалі пра тое, што Спортинг трапіў у не вельмі добрае становішча раней. Там быў такі перыяд не самы пазітыўны, але зараз яны з яго выйшлі. І гэта вось англійскае слова maturation. Мне здаецца, што гэта прыкмета таго, што не хлопчыкі тут гуляюць. Хаця па ўзросце мы можам бачыць, што гэта даволі маладая каманда. Ну так, працэс сталення ідзе такімі семімільнымі крокамі. У нас яшчэ адна каманда, якая таксама была ў крызісе і з гэтага крызіса выйшла. Прычым нічога для гэтага не робячы. Гэта Фюкса. 2 перамогі, перамога над Дынама, перамога над ПСЖ, таксама як Спортинг, дарэчы. Матч з ПСЖ гэта ўвогуле калька першага матча з ПСЖ. Ну, то бок мы будзем бегаць туды-сюды, і чые кіперы сёння будуць лепш і атрымліваць перамогу. Але 13 галоў Лас Андерсон. Клас. Ён супер проста. Вось чалавек прачнуўся, я б сказала. І таксама яго падтрымаў і Маціяс Гіцель. Усё ж такі рэспектнём. Там 7, здаецца. Ну, вось атрымліваецца на 2-20. Вось табе больш паловы з 37 камандных. І гэта праблема, насамрэч. Гэта праблема, таму што не кожная каманда дазваляе гэтым дваім рабіць усё, што яны хочуць. А калі дазваляе, вось і вынік. Калі дазваляюць, так, калі не дазваляюць, у Берліна праблемы, таму што няма гэтага плану Б. Але ведаеш, як кажуць інжынеры, пакуль працуе, не чапай. Вось тут зараз спрацавала, але гэта кажа і пра тое, што наступным камандам будзе абсалютна нескладана рыхтавацца. І тут, тупа, але зразумела, што можна супрацьпаставіць. У ПСЖ не атрымалася, хоць і былі спробы. Я тут адзначу, напэўна, Каміля Сыпшыка ў якасці антыдота, які не спрацаваў, але намагаўся.
Дарэчы, працягнем тэму Каміля Сыпчыка. Есть у нас каманды на дне табліцы. У нас відавочна 3 каманды будуць змагацца за одну пуцёўку. Гэта Вісла, Еўрафарм і Фрэдэрысія. За гэтыя 2 тыдні Вісла зрабіла крок наперад, здабыўшы перамогу над Фрэдэрысіяй. Вісла ідзе крыху вышэй за астатніх. І па гульні яны прыкладна ўсе 3 роўныя. Фрэдэрысія была горш непасрэдна ў матчы. І для мяне тут ужо плюс-мінус усё вырашана. Але на наступным тыдні мы пабачым матч Еўрафарма з Віслай, і, напэўна, гэта здыме ўсе пытанні. Але калі мы глядзім на босаў Віслы, яны незадаволены тым, што адбываецца. Гэта каманда па складу павінна гуляць нашмат лепш. І тут ужо папаўзлі чуткі пра трансферы. І ого-го, якія шуткі. Так. Я пачну з таго, што ёсць трансфер, які выглядае проста супер. Але фаны Віслы не вельмі радыя, што выклікае шмат пытанняў. Вісла хоча падпісаць Сандра Сагасена. І калі мы паглядзім, так ім патрэбен левы паўсярэдні, таму што ёсць Золтан Сіта і далей няма нікога. То бок ёсць Кірыл Самойла і славенец Шышка, але Самойла ў лазарэце, а славенец не тое, каб гуляе. І гэта быў бы такі выбух. Зноў-такі, такое пытанне неадназначнае, таму што ці выглядае зараз Сандер Сагасен узору сезона 2024-25 чалавекам, які павядзе за сабой каманду браць трафей? Пакуль не, але ёсць адна ўмова. Калі будуць будаваць каманду пад яго і нейкія дадатковыя трансферы будуць з улікам таго, што на ролю саліста мы запрашаем Сандера Сагасена, тады магчыма. Але зноў-такі не выглядае пакуль менавіта Сагасен чалавекам, які будзе вось такім безумоўным аўтарытэтным гульцом, які здольны не паламацца на працягу сезона і гэтак далей. Нешта не тое, я б сказала. Пакуль. Можа, там, ведаеш, ёсць планы, яны яго прытрымліваюцца, але вось тое, што выглядае зараз, так не зусім лагічна, я б сказала. Я не пагаджуся. Я не пагаджуся з тым, што можна здабыць штосьці, будуючы каманду вакол Сандера Сагасена, таму што Кольстап гэта прыклад таго, як гэта не атрымалася. Так. Але, давай так. Сагасен нават у сваёй цяперашняй форме лепш за Самойла. Абсалютна, але калі мы паглядзім з пункту гледжання бюджэта, зарплата Самойла і зарплата Сагасена — гэта паралельны сусвет. Таму казаць пра тое, што мы запрашаем Сагасена, каб замяніць Самойла, неяк не зусім пакуль дарэчна. І вось наступная навіна. Босы Віслы, яны гатовыя павялічыць бюджэт на 30%. Гэта адзін з 2 трансфераў вялікіх. Яшчэ Вісла хоча лінейнага. І ёсць 2 кандыдатуры. Прыярытэтная — гэта Саукструп. Гэта лінейны зборнай Даніі. Першы выбар на пазіцыі. Але калі не атрымаецца, яны хочуць Сыпчыка. І я гляджу на гэта. Такія хлопцы, у вас усё, напэўна, вельмі добра з фінансамі, калі вы кажаце, окей. Калі ў нас не атрымаецца, мы возьмем хлопца з ПСЖ. Ты асабіста думаеш як, што лепей? Саукструп ці Сыпчык, так? Глядзі, мне Саукструп падабаецца больш як гулец. Ён болей універсальны, ён лепш гуляе ў абароне. Нагадаем, што гэта лепшы абаронца чэмпіянату Еўропы гэтага года, 2024. Давай глядзець рэалістычна на гэта ўсё. Навошта Магдебургу яго пускаць? За грошы. Ты не знойдзеш гульца такога ж узроўня.
паглядзім. Але можа за доўгім рублём. Ну, я не ведаю. Як на маю думку, пераход сыпчыка Больш э, верагодна. гэта шлюб, які заключаны небёс. Ты прыязджаеш у родны горад гуляць у роднай камандзе і здабываць з ёй першы і можа быць апошні трафей. У роднай камандзе, якой так істотна павялічылі бюджэт. І гэта цалкам магчыма, што ён не згубіць у асабістай зарплаце. Ну, атрымліваецца так. На гэтым тыдні 2 матчы, якія вырашаць ландшафт на вясенні адрэзак. Это Еўрафарм Вісла, дзе мы паглядзім, што будзе. Твае прагнозы. Я тут адным бокам паглядзела на Еўрафарм і пры ўсёй проста завочнай метафарычнай павазе да Рауля Алонса я вельмі скептычна стаўлюся да перспектыў гэтай каманды ў гэтым сезоне і думаю, што яны скончаць свае выступленні вось на этапе папярэднім, як гэта зараз і адбываецца. Пакуль не бачна проста за кошт чаго што-небудзь зменіцца і трэнер, ведаеш, нават добры трэнер не здольны ў вельмі абмежаваны час штосьці зрабіць са слабай там камандай. А тут і па камандзе ёсць пытанні і па трэнеру таксама ўсё не так незразумела. Я тут згодны, таму што калі б ён прыйшоў у нейкую добрую каманду, дзе трэба штосьці адрамантаваць, гэта была б адна гісторыя, але ён прыйшоў у каманду, якая разбіта і няма нават з чаго будаваць. У нас другі матч, які таксама вырашыць шмат чаго. Гэта Фюкса супраць Спортінга. І мы ўжо казалі, што абодва клубы, яны на пад'ёме, яны штосьці знайшлі. Ізноўку ж, тут у мяне ёсць прагноз тое, што Берлін будзе лепш у гэтым матчы, таму што Берлін гуляе дома. А ў мяне таксама. Я вось пра гэты фактар адразу падумала, калі ты агучыў, што Берлін гуляе дома, Берлін у класнай форме. Яны зараз трошкі так адышлі ўжо ад вось гэтых праблем там са складам, якія былі на пэўным адрэзку. І быццам бы цяжка вельмі будзе штосьці супрацьпаставіць вось Берліну проста зараз. Згодны? Мы пераходзім да Бундеслігі, і тут у мяне ёсць пытанне. Давай. Ці ведаеш ты, якая каманда знаходзіцца ў найлепшай форме за апошнія 5 матчаў? Ну, інтуітыўна я б сказала, што Мельзунген. Амаль. Амаль Мельзунген? Якую каманду мы зараз пачнем называць амаль Мельзунген? Гэта каманда, якая пабіла Мельзунген. Гэта Айзенах. Айзенах. 4 перамогі ў апошніх 5 сустрэчах. І гэта такая заявачка на тое, што гэтыя хлопцы, яны як мінімум не будуць змагацца за права пазбегнуць вылету. І, можа быць, нават дзесьці знайдуць сабе у першай палове табліцы. Але зараз гэта 10-ы радок. Гэта 10-ы радок, але яшчэ некалькі месяцаў таму яны былі на самым дне. І тут цікава паглядзець на Марка Гргіча. Гэты хлопец гуляў алімпійскі турнір за зборную Германіі, і мы, можа быць, не разумелі тады, чаму гэты малады хлопец, ён чыёсьці месца займае, таму што ён гуляў не так шмат, але вось цяпер мы бачым, што ўсё зразумела. І адзінае пытанне, колькі ён яшчэ пратрывае ў Айзенаху. Гэта топ-перформер, там нічога і дадаць нельга. І вось гэты спрынт Айзенаха нас падштурхоўвае да вельмі цікавай тэмы. У нас выпадае сезон, у якім усё настолькі шчыльна, што першая 8, яна ў якісьці момант была ў 4 пунктах адзін ад аднаго. І тут нават, я не ведаю, мы бачылі, што праблемы ёсць у кожнага.
Ёсць Мельзунген, які прайграе пакуль што Айзенаху і яшчэ камусьці, а ўсе астатнія яны ўвогуле прайграюць адзін аднаму, прайграюць камандам слабейшым. З цікавых матчаў, якія мы бачылі за гэтыя тыдні, гэта пачнем храналагічна. Берлін-Гамбург — это тое, за што фаны Берліна будуць гнабіць сваю каманду, трэнерскі штаб. Гэта ўвогуле як? Это офігенны матч быў. Гэта дзень гамбурга проста. Гэта вось по гамбургскому счёту выраз проста тут можна ўжываць, таму што у гэты дзень атрымлівалася ўсё. У выдатнай форме Каспер Мортенсен, гандбаліст, якога ўжо амаль што можна сказаць спісалі там са зборнай Даніі, так, паколькі ён ужо даволі дарослы. Тут можна адзначыць Тота Янсен, вельмі класна дзейнічаў. Ён там з тайм-аутамі так вось падгадваў неяк проста ювелірна. І сапраўды у пэўны момант супернік, ну я не ведаю, там разгубіўся ці не разгубіўся, але адбылося штосьці, што яшчэ было таксама справакавана і фанамі, увогуле атмасферай на трыбунах. І фінал гэтага паядынка, вось там было бачна, што частка гледачоў стоячы ўжо праводзіла. Хаця такое бывае у клубах, якія квартыруюцца ў там невялікіх гарадах, напрыклад. Гэта нестандартная практыка для сталіцы ці там буйных гарадоў тыпу Гамбурга, у якіх вялікі разброс розных там энтэртэймент-варыянтаў, і там няма такой ні фан-базы, ні яшчэ проста зацікаўленай публікі. Людзі там значна больш спакайнейшыя. А тут вось штосьці адбылося. Так, класны паядынак, насамрэч. Я такі стары фанат Гамбурга, яшчэ таго вельмі далёкага ад нас адрэзку, калі там і браты Жыль гулялі, і браты Ліевскія, і гэтак далей. І вось зараз я паглядзела, вось гэта трошачкі нагадала такі цень той каманды, якая выйгравала Лігу чэмпіёнаў. Ну, слухай, тут я згодзін па ўсіх пунктах, акрамя аднаго. Ну, у вялікіх гарадах бывае нармальная туса на матчах, чаго толькі пенсіянерскі сектар Берліна варты. Не, сапраўды гэта бывае, але агульнае правіла, што большая падтрымка каманд там, дзе ёсць лакальны рэсурс. І там, дзе Так. маленькі горад, у якіх толькі адна каманда, і гэта гандбольная каманда, у іх будзе проста таршіда там. Ну, сапраўды. І тут яшчэ цікава, калі мы глядзім на арэны, у Гамбургу вялікая арэна. Так, там же такая заля, як у якой канцэрты. Ну, там нешта тыпу Мінскай арэны па ёбіскасці. Так, мы дойдзем да гэтага, калі будзем абмяркоўваць Еўралігу. Але не ўсім так шчасціць. Вось у Мельзунгена не такая вялікая заля. І што адбылося? Адбыўся такі невялічкі скандал з фанамі Фленсбурга, якія сказалі, што 42 еўра — гэта зашмат за тое, каб паглядзець матч на выправе. І ты ведаеш, 42 еўра — гэта не такія вялікія грошы ў параўнанні з тым, што трэба будзе плаціць тэрапеўтам, тым людзям, якія паехалі на гэтую выправу. Магчыма, дарэчы, вось гадзіна працы прыкладна столькі каштуе ў сярэднім там пачаткоўцы якога-небудзь. Гэта быў жах. Першы тайм яны згулялі роўна, а потым Небойшы Сімідж выйшаў і такі, ну, колькі сейваў трэба, каб гэты матч вось проста ў одну калітачку. 10, Кажам пра 15... паядынак Мельзунгена і Фленсбурга. Давай так, мы не анансавалі. І вось 10 з 50-й хвіліны там аператар гэтага матча, ён такі просто, ну всё, я буду паказваць Небойшы Сіміджа, астатняе, што адбываецца, не так ужо і важна. Сімідж, ён браў усё. З абароны, без абароны. Мельзунген гуляў 7-6, Сімідж яшчэ і так нармальна наматаў кіламетражу за гэты час. Увогуле, мы яшчэ раз пабачылі, чаму Мельзунген у гэтым сезоне — гэта адзін з галоўных прэтэндэнтаў на золата. Гэта вельмі збалансаваная каманда, якая ведае, калі трэба паскорацца, калі трэба гуляць больш марудна. Увогуле, я не бачу праблем у гэтай каманды.
І ў небольшай сімеча 41% у гэтым паядынку. Мы перадаем прывітанне ў першую чаргу кельце і распавядаем пра ролю галкіпера ў сучасным гандболе. Неацэнную ролю такога галкіпера. Можа быць, вось гэты, як немцы кажуць, парады і не трэба было ўжо так эмацыйна, але зноў-такі гэта шоу. Для мяне трэба, таму што ты паказваеш, ты дэмаралізуеш суперніка. Ты ведаеш, як я калісьці пісаў артыкул пра Нікласа Ландзіна, калі яго прызналі найлепшым гульцом года нейкага. Дык вось, у Нікласа Ландзіна, у яго ж рухі, яны такія вельмі кароткія. Ну, то бок ён чакае, ён пакуль мяч не вылецеў з рукі, ён не рухаецца. І гэта так дэмаралізуе, калі ты такі, ну вось ён ужо там мёртвы стаіць, і гэты мёртвы чалавек пачынае тварыць цуды. Тут тое ж самае. Тут галоўнае не тое, што ты ўзяў, тут галоўнае, што ты паказаў гэтаму гульцу, які кідаў супраць цябе, што не, пацан, не сёння. Прыходзь там наступным разам супраць каго-небудзь іншага, там можа быць, сёння не. І, дарэчы, ты сказала пра кельцы. Кельцы ж хацеў Мараўска, мараўскі зменшчык сімеча у Мельзунгені. Дарэчы, не большы сімеч зараз, мне здаецца, у сваім проста самым прайме і па ўзросце, мы ж там толькі 31-30, і па вось фізічнай сваёй форме. Таксама гэта на карысць зборнай Чарнагорыі, Дзідзі Дзінары, усім зацікаўленым. Сімеч, вось для мяне гэта такі прыклад профі. Я колькі памятаю яго, я яго памятаю, калі ён у Крысціанстадзе гуляў, дарэчы. Ну так, я таксама. Гэта заўсёды быў чалавек, які ну, так, дадаваў шансу на перамогу, дадаваў шансу на пункты, які гуляў просто на 110-120% кожны матч. І вось ён узнагароджаны за тое, што ён такі працавіты. Праўды, і я не памылюся, калі скажу, што зараз вялікі адсотак поспеху Мельзунгена гэта пазіцыя брамніка. Я дадам, што нават не столькі пазіцыя брамніка, а вось колькі гэтая хімія паміж брамнікам і абаронай. І гэта спрацоўвае вось нават з Фленсбургам. Камандай, якую ў гэтым сезоне ну, таксама прагназавалі на высокія месцы. Фленсбург, дарэчы, выглядаў даволі добра, хвілін так 40. У іх вельмі збалансаваная каманда, яны ведаюць, што яны робяць, яны добра адчуваюць адзін аднаго, але ну, вось я тут буду настойваць на тым, што каманда пад канец была настолькі дэмаралізована тым, што яны робяць усё правільна і гэта не прыносіць Не працуе. што вось так яны і паплылі. Так, але гэта ўпрыгажэнне тура. Ну, канешне. І мы працягваем сачыць за камандамі кшталту Мельзунгена і Гановера і зычым ім усяго добрага і паглядзім далей, як яно будзе развівацца. Бундесліга не заварочваецца да канца снежня, таму мы яшчэ ў гэтым годзе пабачым шмат чаго. У нас ёсць турнір, пра які мы ніколі нічога не казалі, таму што там ніколі нічога не адбывалася. Казалі крышачку, там так, Ну, можа, зусім. крышачку. Што ён існуе. У нас Еўраліга дайшла да таго, што засталося 16 клубаў. Па выніках першага групавога этапа захоўваюцца рэзультаты матчу між дзвюма лепшымі камандамі кожнага квартэту. Квартэты аб'ядноўваюцца і вось яшчэ згуляюць яны па 4 матчы. Пасля гэтага першыя каманды кожнай групы выйдуць у чвэрцьфінал і далей другія, трэція яны крыж-накрыж згуляюць адна з адной і вось таксама пераможцы выйдуць у чвэрцьфінал. Фінал 4 будзе ў Гамбургу, на той самай Барклэйс-арэне, якая умяшчае больш за 10 000 гледачоў, наколькі я памятаю гэта ўсё. І калі мы кажам пра Еўралігу, у нас заўсёды ёсць адно пытанне.
ці будзе ў фінале 4 нямецкія клубы. Таму што зараз усё выглядае так, што будуць, таму што з 4 груп у 3 лідары з 4 баламі зараз нямецкія каманды, а нават у адной атрымліваецца, што ў групе 3 у нас лідзіруюць і Мельзунген і Кіль, абодва з 4 баламі. Ну, то бок так, усе нямецкія клубы з 4 баламі пераходзяць у наступны раунд. Акрамя Гумерсбаха, які падзяліў балы Гумерсбаха. з Тулузай. Сапраўды. У нас, атрымліваецца, я не ведаю, чаму я проста пры першым позірку на табліцу паглядзела і вырашыла, што Монпелье гэта немцы. Мы проста рана раніцай зараз пішам, для мяне яшчэ рана. Мельзунген, Кіль, Фленсбург і Гумерсбах у нас у фінальнай, яшчэ не фінальнай, але ўжо наступнай частцы еўрапейскай лігі. Што тычыцца астатніх прэтэндэнтаў і лідараў, сапраўды, у нас Монпелье таксама з 4 баламі, і з 4 баламі мая любімая каманда БДСА Ірун з Гішпаніі. Я тут магу толькі дадаць яшчэ да нямецкіх каманд, што вось менавіта мне здаецца, што Монпелье гэтую, як у школе казалі, я рассажу эту сладкую парачку, вось тут нейкую парачку можа разбавіць Монпелье. Таму што класна яны ідуць па сезоне ў чэмпіянаце Францыі няблага, і таксама тут. Але наконт астатніх каманд я не ведаю, вось ніякага аптымізму ў мяне няма. Асабіста я перажываю за Гумерсбах, вядома, зразумела чаму. А так і ўсё. Ну, глядзі, тут у мяне складваецца ўражанне, што усім немцам і Монпелье даволі сумна гуляць у гэтым турніры. Яны такія, ну окей, і вы прасілі, мы згуляем. Што тычыцца Мельзунгена і Кіля, не бачу ніякіх праблем. Што тычыцца Фленсбурга, таксама. У Гумерсбаха была праблемка з Тулузай, але мы ведаем, што Тулуза ў гэтым сезоне таксама даволі моцная. Але калі Гумерсбах прачнецца і пачне гуляць так, як трэба, то і там праблем не будзе. Патэнцыяльна Монпелье, канешне, можа, таму што там ёсць ростер нармальны. І гэта ўжо пытанне 1/4. Монпелье будзе ў 1/4. З кім яны будуць гуляць, у якой форме яны будуць, што будзе ў нацыянальных чэмпіянатах. Таму што вось для Монпелье гэта барацьба за лігу чэмпіёнаў, дзе там трэба перамагаць Нант, дзе трэба перамагаць ПСЖ, вось гэта ўсё. А для Гумерсбаха, ну, там няма чаго губляць, можна і ў чэмпіянаце там паступіцца. Цана паразы ў чэмпіянаце вельмі розная для Монпелье і Гумерсбах, напрыклад. Хто яшчэ? Тулуза. Вось тут у Тулузы таксама тое, што і ў Гумерсбаха. Яны прэтэндуюць на Еўралігу, наўрад ці на лігу чэмпіёнаў, і таму могуць дазволіць сабе больш. Яшчэ адна каманда асабіста для мяне даволі цікавая, гэта Гудме. Гэта каманда, якая дала нам Фленсбург, дала нам Віцеля, дала нам Мацена. І ці ведаеш ты, хто там, вось, напрыклад, гуляе ў цэнтры? У цэнтры ў Гудме? Не памятаю, не. Гудме насамрэч пабудаваў такі вельмі цікавы скандынаўскі клуб. Яны ўзялі Блонса на край і Грондаля ў цэнтр. Ну, то бок, асноўны плеймейкер зборнай Нарвегіі гуляе ў Гудме. Так. Але вось на гэтым тыдні ў Гудме былі праблемкі. Ну, не толькі на гэтым. На папярэднім таксама. Яны прайгралі Крынсу, што было вельмі дзіўна. Я глядзеў на гэта ўсё і не разумеў, што адбываецца. Там каманды вельмі рознага ўзроўня, і чаму Гудме прайграе, але потым яны прайгралі яшчэ і ў чэмпіянаце. У чэмпіянаце яны, дарэчы, ўсё яшчэ ідуць першымі, апераджаючы Ольборг і Фрэдэрысію, і там няма ніякіх праблем. Пакуль што. І для мяне гэта каманда, якая
в якісьці момант можа выстраліць, таму што там ёсць склад, там ёсць вялікае жаданне, там ёсць вось гэтая моладзь, якая, канешне, хоча перайсці ў які-небудзь клуб Бундеслігі і, можа быць, нават не ў Фленсбург. Ці нават make Гудме great again і вярнуцца ў лігу чэмпіёнаў са сваім клубам. Таксама класная мэта, мне здаецца. Ну, як на маю думку, яны ў лігу чэмпіёнаў павінны уварвацца ў наступным сезоне. Я згодна з табой замест Фрэдэрыся. Ну так, я не бачу, як Фрэдэрыся будзе штосьці рабіць. І, дарэчы, у рэйтынгу ліга чэмпіёнскім за 3 гады датчане яны абагналі палякаў на мінулым тыдні. І гэта, ну, такая вельмі цікавая заявачка, якая больш кажа пра палякаў, чым пра датчан. Праўды, на жаль, для палякаў. Але ведаеш, тут я яшчэ крышачку назад вярнуся да паядынка Гудме з Крынц-Люцэрнам. Там атрымалася нейкая такая амаль што казуістычная сітуацыя, там што не змаглі стрымаць 19гадовага плеймейкера Луку Зігріста, які ў гэтым паядынку 14 разоў адзначыўся. І, умоўна кажучы, гэта і быў галоўны фактар перамогі Крынц-Люцэрна, і я так разумею, што галоўны фактар поспеху на працягу некалькіх паядынкаў, таму што ён таксама супрацьстаянні з Гаренье 10 мячоў закінуў, і, ну, такі таленавіты хлопец, а зараз становіцца, можна сказаць, лідарам Крынц-Люцэрна, і калі не для гэтага патрэбна еўрапейская ліга, то для чаго? Каб 19гадовыя хлопцы на ўзроўні еўрапейскіх спаборніцтваў клубных мелі магчымасць атрымліваць такую практыку. І вось так мы ўбачым, я думаю, што гэтага хлопца дзе-небудзь у больш значным месцы, у больш цікавым клубе ўжо ў наступным сезоне. У мяне ёсць ідеальны матч у Рейн-Левен. Слухай, ну гэта такой... На гэтым на сёння ў нас усё. Праз 2 тыдні мы вернемся і прынясем найлепшыя, найцікавейшыя навіны з гандбольнага свету. Да пабачэння, сябры. Дзякуй вялікі і да пабачэння.